Добрый день, меня зовут Александр. У меня есть туристычны матацыкл і я купіў пашпарт вандроўніка. Пашпарт вандроўніка гэта квест па Беларусі з наведваннем помнікаў культуры, старажытных замкаў і маёнткаў. У пашпарце есть старонкі з назвамі і малюнкамі помніка, на якіх трэба ставіць унікальную пячаць, якая ёсць у касе альбо паблізу ў сувенірных. Трэба аб'ехаць всю Беларусь і назбіраць 65 пячатак. У канцы таго, хто назбірае ўсе пячаці, будзе чакаць сімвалічны падарунак. Я буду збіраць пячаці і здымаць на відэо свае прыгоды. Начну з Мірскага замка, проста таму, што я тут жыву. Каму цікава, падпісваемся.